Сябры. Сёння у нас в гостях Вадим Сидоров, эксперт па этнапалітычных працэсах, нацыяналізме і нацбудаўніцтве. Дактарант философского факультета Карлова университета в Празе, прадстаўнік Смоленского республиканского центра. Ён вядомы сваёй даследчай публістычнай дзейнасцю, аўтар сотняў артыкулаў. В России занимался юрыдычнай і грамадскай дзейнасцю, а с 2009 года працягвае сваю працу ўжо в палітычнай эміграцыі. Сёння мы пагаворым з ім пра яго шлях, яго погляды і будучыню Смаленшчыны. Амаль все пытання для спадара Вадзіма вы прыслалі на нашу пошту. Вітаю. Ну, тады раскажыце, калі ласка, крыху пра сябе. Ну, глядзіце, сапраўды раскажу, напэўна, крыху, таму што так-то, ну, я думаю, што магу расказваць шмат, таму што фактычна маю за плечыма шмат жыццяў, фактычна. Яны, канешне, павязаныя нейкім чынам адна з іншай, але, ну, сапраўды гэта бы адбылося занадта доўга для нашай размовы. Таму сціпла так, першае, я думаю, што людзей цікавіць, якое я маю дачыненне да Смаленшчыны, калі мы гаворам сёння пра Смаленшчыну. Маі карані па прамой бацькоўскай старонцы, яны з захадняй Смаленшчыны, дакладней з Рославульшчыны. Мой, ну, дзед фактычна нарадзіўся там і там жыў. Гэта апошні вядомы мне продак. Што датычыцца, ну, увогуле такой караценькай асабістай інфармацыі, ну, напрыклад, адукацыя, я маю вышэйшую юрыдычную адукацыю, я зараз вучуся ў дактарантуры Карлава універсітэту ў Чэхіі на этнолага. Я, ну, зараз маю дачыненне да смаленскага рэспубліканскага руху, увогуле да так званага дэкаланізацыйнага руху, гэта значыць, гэта кааліцыя рухаў нацыянальных ды рэгіяналісцкіх, якія змагаюцца за незалежнасць. Вось, ну што яшчэ? Маю жонку, маю траіх дзяцей, ну, ніяк так. А калі і чаму вы вырашылі з'ехаць з Расіі? Ну, ведаеце, вось гэта датычыцца, можна сказаць, аднаго з маіх жыццёў, таму што я удзельнічаў у такой, ну, дзейнасці, якая была востра варожай, ну, з іх пункту гледжання да расійскай праваслаўнай царквы ды ФСБ. То бок гэта рэлігійна-дысідэнцкая актыўнасць, і у тыя часы, гэта быў 2009 год, ужо там пачаліся рэпрэсіі, пачыналіся, а потым я і маі паплечнікі, мы прыядналіся да, калі памятаеце, пратэсты такія былі на Балотнай, Сахарова ў Расіі ў дванаццатым годзе, в адзінаццатым годзе. Вось, і мы таксама, ну, узялі удзел у іх, і потым, але гэта ўжо было насамрэч, я ў тыя часы ўжо быў у эміграцыі. Нягледзячы на тое, там былі такія вострыя рэпрэсіі супраць вось маіх паплечнікаў, якія заставаліся ў Расіі, і тады таксама, тутака таксама, вось, я пачаў атрымліваць нейкія там пагрозы мяне, сям'е і гэтак далей. Ну, то бок гэта прычына, гэта Сацыяльная, рэлігійная актыўнасць, якая потым ужо, ну, мела працяг у палітычна-апазіцыйнай актыўнасці. А як узнікла ідэя незалежнасці Смаленшчыны? Слухайце, ну, гэта быў, я думаю, что тут трэ так адрозніваць асабісты погляд ад палітычнага, таму что гэта былі ўжо часы пасля пачатку паўнавартаснай расійска-украінскай вайны, і там пошла такая хваля вось гэтых так званых дэкаланізацыйных рухаў. То бок узнікла Ліга свабодных нацыяў, узнік Форум свабодных народаў пост-Расіі, і пачалі вось фармавацца, ну, напрыклад, калі такія рухі рэгіяналісцкія, як і інгерманландскі, напрыклад, яны існувалі ўжо доўгі час, вось у гэтыя часы пачалі фармавацца новыя рухі. І ну, таму што я таксама меў дачыненне вось да гэтай актыўнасці, я насамрэч ўжо доўгі час так думаў пра Смаленшчыну, таму што ну, я бачыў, што гэта не проста так званы рускі рэгіён. Вось як гэта, ну, звычайна прадстаўляюць. Так што я просто і праз асабісты такі вопыт я бачыў шмат смалянаў з рознай палітычнай пазіцыяй, але яны былі не такія, як ну, звычайныя расійцы. То бок гэта такі франдзёрскі, так бы мовіць, элемент. І я ўжо так пачаў ну, разумець, што нешта не так з гэтым. Ну, насамрэч так якраз. Але, ну, то бок я пачаў разумець і ўжо потым, калі я ўжо, ну, ведаў пра гісторыю Вялікага Княства Літоўскага, пра этнічны склад Смаленшчыны і гэтак далей, вось прыйшла, ну, шчыра кажучы, мяне такая думка стварыць, спрабаваць такі канал, тэлеграм-канал, на той час ён называўся «Смаландыя». Вось. Але, конечно, я тут так мушу заўважыць, што калі б гэта засталося бы так на зроўні просто ананімнага тэлеграм-каналу, ніякага вось палітычнага руху альбо цэнтру смаленскага рэспубліканскага, ну, не ўзнікла бы. То бок гэта ўжо дзякуючы таму, што дэпутат Жывіца на той час, дэпутат Смаленскай абласной рады, ён зацікавіўся таксама гэтымі ідэямі. Не толькі ён, дарэчы, то бок людзі пачалі пісаць. Людзі пачалі пісаць в бот, і потым напісаў вось дэпутат Жывіца, што ён падтрымлівае, што яму гэта цікава. Вось пачалася такая камунікацыя, там ужо пачалі ўзнікаць розныя людзі, прыхільнікі гэтая ідэі. І, ну, стала ўжо відавочна, што гэта ідэя, якая мае грунт пад сабой. Вось. І ўжо, ну, так бы мовіць, пачалося нейкае развіццё, і ўрэшце рэшт быў створаны Смаленскі рэспубліканскі цэнтр. Калі дэпутат Жывіца, ён ужо эміграваў да Польшчы. А вы лічыце себя российским политиком? Ну, глядзіце, калі сціпла, дык не. Але тут така трэ растлумачыць, чаму. То бок просто, ну, тут ёсць некалькі такіх аспектаў у гэтага пытання, таму што, па-першае, калі ось нехта кажа сёння, што Ну, напрыклад, Ілья Яшын нейкі альбо Міхаіл Хадаркоўскі, гэта расійскія палітыкі. Гэта, канешне, такая спроба выдаць бажанае за існуючае. Таму что, ну, сапраўды, адзіны расійскі палітык сёння — гэта Владимир Владимирович Путин. Вось, і вось уся гэта ягоная зграя, вось гэта тыя людзі, якія робяць расійскую палітыку фактычна, і іншай ну, рэальнай расійскай палітыкі няма. То бок усё іншае — гэта віртуальная, так бы мовіць, палітыка. Але, ну, на раздзел вось ужо сёння ад гэтых палітыкаў, які себе лічаць стала вось расійскімі, на кшталт Ільі Яшына, Міхаіла Хадаркоўскага і гэтак далей, я себе нават таким і не лічу, таму что я себе не ідэнтыфіцырую вось, с ну, сутнасцю такой палітычнай, як Расія, расійская нацыя, расійская дзяржава. Мяне цікавае з аднаго баку ось, родны край, край прабацькоў, гэта Смаленшчына, а з іншага баку вось хаўрусныя рухі паняволеных народаў. Але тут трэ таксама заўважыць, што тэарэтычна, калі б адбылося бы так, што, напрыклад, вось пачались бы пэўныя змены, вось гэта значыць, што існуючы рэжым быў бы знішчаны альбо неяк радыкальна змяніўся бы, але нам бы вось імгненна ну, не адбылося б дабыць паўнавартасную дзяржаўнасць і, напрыклад, мы б былі прымушаны існаваць вось у складзе Расійскай Федэрацыі, і пачались бы нейкія там палітычныя працэсы і гэтак далей, ну, напрыклад, як у Гішпаніі. Там ёсць, так бы мовіць, гішпанская палітыка, але ёсць там каталонскія палітыкі, якія вось змагаюцца за інтарэсы Каталуніі ды каталонская нацыя, але юрыдычна яны таксама гішпанскія палітыкі, таму што яны грамадзяне вось Гішпаніі, і яны там беруць удзел в выбарах гішпанскіх, юрыдычна выбарах і гэтак далей. То бок у такім сэнсе тэарэтычна я не выключаю, што я таксама мог бы быць і расійскім палітыкам, ну, але сута з юрыдычнага пункту гледжання. А ці былі вам пагрозы, ціскі за вашу пазіцыю? Ну, канешне, яны ёсць фактычна зараз, і яны былі, ну, глядзіце, тут таксама трэ разрозніваць, ось, таму што я фактычна удзельнічаў у розных палітычных праектах, то бок і я за гэта атрымліваў у розныя часы пагрозы і рэпрэсіі супраць мяне ды супраць маіх паплечнікаў. Але калі мы гаворым пра вось, ну, справу Смаленскага рэспубліканскага руху, то зараз гэта ўжо так фармалізована, таму што Смаленскі рэспубліканскі цэнтр, ён ну, его включили у спіс тэрарыстычных арганізацыяў фактычна разам з усіма так званымі філіяламі Форума свабодных народаў пост-Расіі. То бок гэта, канешне, лухта, таму што гэта ніякія не філіялы, гэта самастойныя арганізацыі, але яны іх, так бы мовіць, аб'ядналі у рамцы того, что гэта філіялы Форума свабодных народаў пост-Расіі, ну і зараз нас усіх прыдалі да гэтага афіцыйнага спісу тэрарыстычных арганізацыяў. То бок гэта значыць, што калі б я Вось апыніўся бы ў Расіі, ну так, годиков 20 мне б светило. А как вы считаете, возможно ли создание Смоленской республики мирным путем? Ну, слушайте, а что в России вообще возможно мирным путем? Вот такой вопрос, да? То есть я скажу, что больше того, не просто в России. Потому что сейчас вообще, например, ну, мы видим, что происходит с Украиной, что стоит вопрос о сохранении украинской державы, украинской нации, которые международно признаны, там, поддерживаются и так далее. И их это не останавливает. Вот, и мы понимаем, что там никакие разговоры сами по себе не помогают. Вот. То же самое мы понимаем, что пока будет существовать этот режим, никакой невозможно политики даже на уровне, вот, ну, как я делал отсылку, скажем, в Европе, да, то есть есть движения, которые выступают за независимость там Шотландии, да, Каталонии и так далее, но они действуют в правовом поле мирно, да, Великобритании или Испании, там, да, то есть где-то там бретонские какие-то регионалисты. Но этого невозможно ничего в России. Вот, поэтому прежде всего должен быть ликвидирован этот режим, так или иначе. Да, и я не вижу, как это возможно без силового фактора. Другое дело, это не значит, что вот мы создадим завтра Смоленскую освободительную армию, она пойдет походом на Москву, да? Или, допустим, что украинские танки пойдут на Москву. Мы видим, что это, в общем, сложно все. Вот. Но так или иначе, я думаю, что чтобы начались какие-то перемены, когда так или иначе было возможно вести какую-то деятельность на земле в Смоленщине и ставить вопрос о Смоленской республике, это без силового фактора, без силового сопротивления невозможно. Чаму, на вашу думку, Смаленск павінен быць незалежным або мець цеснай сувязі з Беларуссю? Ну, ведаеце, павінен, не павінен, гэта вось наше жаданне, то бок ёсць прыхільнікі гэтай ідэі. І мы бачым так, што для гэтага існуе пэўны грунт, таму што вось Смаленшчына ў складзе Расіі, як гэта зараз, но мы бачым, што гэта сута дэпрэсіўны рэгіён, вось, без асабістага культурнага твару, са згубленай ідэнтычнасцю, без перспектываў, ну, фактычна перспектывы ягонныя, яны такія, што гэта у лепшым выпадку прыяднанне да вось маскоўскай агламерацыі, то бок гэта значыць, што вось, у другую чаргу гэта так званае Падмасков'е, якое зараз, ну, просто ператваряецца альбо будзе ператваряцца па крышачку на частку вось гэтай маскоўскай агламерацыі, вось. А потым гэта розныя там планы прыяднання суседзяў, то бок в абласцёў, якія межуюць з гэтай Масковіяй. То бок, ну, я насамрэч нормально стаўлюсь да Москвы як да места, але я разумею, что, ну, насамрэч і Москва як место, як горад, яны страчваюць сваю культурную сапраўдную ідэнтычнасць вось у гэтай імперыі, гэтай агламерацыі, что гэта ўжо, ну, просто там нешта на кшталт латынаамерыканскіх вось гэтых мегаполісаў розных. І то бок мы ўсё ж таки бачым, что Смаленшчына — гэта старажытная еўрапейская, балтаславянская, крывіцкая земля с старажытнай гісторыяй. Яна старэйшая за Москву, дарэчы. Вось, што у яе ёсць аўтахтоннае насельніцтва таксама з прыкметамі, ну, аўтахтоннага народу. І што калі ёсць такія людзі, як вы, як мы усе, якія, ну, просто не хочуць губляць усё гэта, то, ну, шчыра кажучы, мы не верым вось у гэтай перспектывы нават у, ну, выпадку знішчання існуючага рэжыму так званай выдатнай Расіі будучыні, так. Мы лічым, што яна можа быць, ну, сута таким пераходным у лепшым выпадку этапам, а вось сапраўдныя нейкія станоўчыя перспектывы Смаленшчыны, яны могуць быць павязаны толькі выключна з яе гісторыяй, з яе каранямі, з яе суседзямі ды сябрамі. То бок, перш за ўсё, канешне, гэта Беларусь. А калі вы апошні раз былі в России? Апошні раз я быў у Расіі в 2011 годзе. Добра. А в Смоленской области есть районы, которые еще в начале 20 века относились к Витебской, Могилевской губернии. То есть входили в состав Беларуси, грубо говоря. Как вы считаете, нужно ли их вернуть в Беларусь? Ну, смотрите, мы, в принципе, эту тему обсуждали. Дело в том, что так-то, если смотреть, в состав Белорусской Народной Республики входила или должна была войти вся Западная Беларусь, пардон, вся Западная Смоленщина, да? Вот. И, в принципе, если говорить о том, что является главным призом для белорусской прасторы этничной, то есть, ну, для этнического белорусского пространства, державного, на территории Смоленщины, ну, конечно, мы понимаем, что это в первую очередь это Смоленск. Вот. Что касается вот тех мест, про которые вы говорите, ну, мы, наверное, застали с вами советский период еще, и мы смотрели фильм «Три мушкетера», да? Там вот Атос, он один раз сказал, что, значит, для Атоса это слишком много, а для графа де ла Фера это слишком мало. Вот. У нас на самом деле схожая ситуация, потому что для существующей системы координат это слишком много, то, что вы говорите, но этого никто не позволит. И более того, к этому, это, в общем, и не нужно, и не стоит на повестке дня для самой белорусской стороны, она не будет это ставить и будет, скорее всего, бояться таких разговоров. Вот. И не особо этого желать по причине того, что, ну, вот, как бы население Беларуси-то в целом, там, да, денационализированное в значительной степени, и его потребуется национально возрождать с точки зрения языка и так далее. А еще какие-то дополнительные регионы, обрусевшие, депрессивные, как бы зачем, да? То есть это вот в существующей системе координат. Вот. А если система координат реально изменится, и там можно будет ставить такие вопросы, тогда почему ограничиваться только этими районами? Тогда надо заходить глубже и брать больше. Вот. И тогда, конечно, нужно ставить вопрос в целом про Смоленщину и, конечно, со Смоленском как столицей. То есть возвращать в состав Беларуси. Глобально, да, просто надо понимать, вот мы сегодня, например, разговаривали с нашим, ну, союзником, можно сказать, вот по форуму свободных народов пост России, вот он рассказывал про то, что связанное с ними паневропейское движение, какая там у него структура, да, и вот он говорит, что, вот, например, там есть Албания, да, то есть у них отдельное отделение, и в Косово отдельное, значит, отдельное отделение. Но фактически это два албанских государства. Вот это как бы понятно там, да. Но они все-таки два как бы отдельных по ряду исторических причин. Вот. И мы, в общем, достаточно быстро, когда начал развиваться наше движение, мы точно так же выдвинули формулу. Вот в Азербайджане есть такая формула, значит, bir millet iki devlet, то есть один Народ, два государства, да, вот, у Молдавии и Румынии также, у Косово и Албании как бы также. То есть просто по ряду политических соображений мы видим, что идея включения в состав, собственно, Беларуси у самих белорусских политиков, она вызывает оторопь, к сожалению. То есть вот, ну, поддерживают единицы, такие как Зенон Станиславович, вот, и так далее. Но, в принципе, даже он в силу этого общего фона, он, в общем-то, пришел к тому, что наша идея отдельной Смоленской республики, которая будет тесно аффилирована с Белоруссией, она более как бы практичная, она более жизнездольная, что называется, жизнездольная. Вот. Поэтому я думаю, что как бы это обозначенный наш курс, он такой, а как в итоге будет это технически, мы не знаем, варианты могут быть разные на самом деле. Вот. Но в целом, в общем, мы все понимаем, о чем идет речь. Добра. Якую ролю ў вашым руху адыгрываюць беларусы і расійская дыяспара? Российская диаспора, вы маеце на ўвазе кого? Ну, россияне, которые за мяжой живут. Ага. Ну, глядзіце, я пачну з беларусаў, напэўна, таму што ўвогуле у нашым выпадку насамрэч гэта умоўныя такія дэфініцыі, таму што большасць з нас, яны з аднаго пункту гледжання расіяне, а з іншага пункту гледжання беларусы. Таму што, ну, большасць гэта грамадзяне Расійскай Федэрацыі, то бок іх можна лічыць расіянамі. Вось, але у той жа самы час можна іх лічыць і этнічнымі беларусамі. Што датычыцца, напрыклад, такіх паўнавартасных, так бы мовіць, беларусаў, то бок і грамадзян Беларусі, Рэспублікі Беларусь, ну, ад пачатку, вось калі ўзнікаў Смаленскі рэспубліканскі цэнтр, я мушу заўважыць, што гэта не было б магчыма без падтрымкі Яна Рудзіка, напрыклад, ды руху беларускіх нацыяналістаў «Рух». І таму вось Ян Рудзік, ён ад пачатку быў аднім з прадстаўнікоў Смаленскага рэспубліканскага цэнтру. Вось, таму ну, для нас гэта вельмі важна з шмат з якіх ну, бакоў ды пунктаў гледжання вось гэтая падтрымка Беларусі, так бы мовіць, паўнавартасных беларусаў, таму што, канешне, мы разумеем, што смаленскі праект, ён не мае перспектываў, ну, без беларускага праекту. То бок, ну, фактычна гэта філія, шчыра кажучы, беларускага праекту. Вось, але, канешне, ён таксама немагчымы, калі б ён быў бы толькі праектам, ну, беларусаў, якія грамадзяне Рэспублікі Беларусь, то бок его павінны падтрымліваць таксама і жыхары Смаленшчыны, то бок гэта значыць расіяне, потому что яны грамадзяне Расійскай Федэрацыі так званай. Вось, ну, таму ніяк так. А ці разглядаеце вы магчымасць культурнага адраджэння Смаленшчыны праз адукацыю і мову? А гэта інакш проста немагчыма. То бок вось мы пра гэта думалі, і ўвогуле спачатку наш праект, ён узнік ды меў развіццё як пераважна такі рэгіяналісцкі праект. То бок з акцэнтам на рэгіянальную ідэнтычнасць, на вось статус там юрыдычнай, палітычнай Смаленскай рэспублікі, але, ну, і ўвогуле вось я атрымліваў пэўную такую крытыку як адзін з ідэолагаў праекту, што вось, ну, чаму вы не зрабілі вот, вось, ну, просто звычайны рускі рэгіяналісцкі рух, праект? Таму что, ну, ўсё ж таки гэта там быццам бы рускія рэгіёны, гэтак далей. Ну, просто таму что я, напрыклад, асабіста я зразумеў, что прынамсі у выпадку Смаленшчыны ніякі рускі так званы рэгіяналізм, ён працаваць не будзе. То бок То бок вось насамрэч прыкладам, так бы мовіць, рускага рэгіяналізму, здорового чалавека, як яны его лічылі, быў вось гэты праект «Рядовка». То бок ён же таксама пачынаўся як смаленскі праект. Вось гэтая, ну і што адбылося ўрэшце рэшт з гэтым праектам? Ну, то бок яны просто ператварыліся на расійскіх шавіністаў, і ніякай там смаленскай рэгіяналісцкай павесткі няма. То бок яны, ну, просто яны его выкарыстоўваюць просто як плацдарм гэтай агрэсіўнай расійшчыны. Вось, і ўвогуле яна ім не цікава, не цікавая гісторыя, рэгіянальныя карані, там, адрозніванне ад Расіі і гэтак далей. Таму я лічу, што смаленскі праект, ён без адраджэння ідэнтычнасці крывіцкай, то бок, ну, у такім сэнсе прымардыяльным беларускай таксама, ён немагчымы. Таму, ну, звычайна гэта датычыцца таксама і культуры, і мовы. То бок калі не будзе прынамсі вось зацікаўленасці культурай, мовы, гэта значыць, што і адукацыяй, то, ну, нічога і не будзе. Як гэта і ё зараз насамрэч. А як міжнародная супольнасць можа паўплываць на пытанне статусу Смаленшчыны і що робіцца ў даным кірунку? Ну, шчыра кажучы, ніяк. То бок я як аптыміст павінен быў бы вам сказаць, што вось нас падтрымае міжнародная супольнасць нейкая і гэтак далей, але, ну, мы бачым, мы сачым зараз за тым, што адбываецца вакол Украіны. Ну, то бок мы бачым, што фактычна ну, галоўная светавая дзяржава, яна у пэўным сэнсе, яна ну, падрыхтована, так бы мовіць, здаць нават вось Украіну, якая не просто міжнародна прызнаная дзяржава, якая змагаецца, фактычна гэта нацыя з гісторыі змагання. Ось, і вось такое мы бачым стаўленне. То бок і мы бачым, што там патрабуецца просто шмат зусілляў, змагання, крыві, вось, і гэтак далей, абы, ну, зараз захаваць хаця б украінскую дзяржаўнасць. То бок той статус, які прызнаны, які ё, але без вось фактычнага змагання, падтрымкі гэта нічога не варта. Нават калі ён ё, гэты статус. Таму вось, глядзячы рэалістычна на нашу сітуацыю, яна, той, што датычыцца статуса, яна можа змяніцца, толькі калі зменіцца геапалітычная сітуацыя на светавом узроўні, на рэгіянальным узроўні, адбудуцца нейкія там перамены, змены у Расіі, у Беларусі таксама. Вось тады, калі ўжо гэта стане магчыма вось фактычна, де-факта, тады ўжо будзе магчыма і нейкая эфектыўная падтрымка міжнароднай супольнасці. Вось, але мы працу насамрэч мы нешта робім, то бок вось гэтыя зусіллі дэкаланізацыйнага руху, Форума свабодных народаў пост-Расіі, Лігі свабодных нацыяў, то бок мы сустракаемся з рознымі замежнымі палітыкамі, там, апініян-мейкерамі рознымі і гэтак далей. І вось мы спрабуем таксама тлумачыць, што перш за ўсё, канешне, мова ідзе пра нацыянальныя так званыя рэспублікі ў складзе Расійскай Федэрацыі, але мы таксама тлумачым і тое, што існуюць і землі гістарычныя, якія не маюць зараз статусу рэспублік, але яны маюць пэўную, ну, пэўную асабістасць, прыкметы. І яны таксама варты того, чтобы на них звярнуць увагу, і гэта мае пэўную падтрымку. Ну вось, напрыклад, мага быць, калі гэта было у канцы гэта было мінулого году, калі зрабіў прамову галава дому Габсбургаў Карл Габсбург, і ён закліківае да дэкаланізацыі Расіі, да падтрымкі розных рухаў, а ён фактычна, ну вось, нефармальны, але такі, ну, можна сказаць, у пэўным сэнсе фактычны лідер панеўрапейскага руху. І зараз ідуць таксама перамовы пра тое, што у межах панеўрапейскага руху у будучыні могуць стварыцца філіі таксама і Смаленскай рэспублікі, і Пскоўскай рэспублікі, таксама і Інгерманландыі. То бок гэта таксама праца вось у гэтым напрамку. А якія кнігі або даследаванні варта прачытаць, каб глыбей зразумець тэму Смаленшчыны? Гэта добрае пытанне, і, ну, насамрэч, перш за ўсё я бы параіў чытаць наш канал «Смаленская Республика» і ваш канал «Беларуская Смаленшчына», таму што шмат матэрыялаў у нас. І таксама глядзець ваш YouTube канал, ну, дзеля якога мы зараз вядзем, ну, нашу гутарку. Што датычыцца кніжак, калі гэта на расійскай мове, то я б параіў смаленскі абласны слоўнік Добровольского, таму што ён быў напісаны ў пачатку 20 стагоддзя, ну, фактычна у канцы 19, у пачатку 20, таму што праца там пачалася ў канцы 19 стагоддзя, вось, а ўжо ну, ён быў выціснуты у пачатку 20 стагоддзя і, ну, просто, ну, напрыклад, асабіста для мяне, вось калі я пазнаёміўся з гэтым абласным слоўнікам, гэта была такая у пэўным сэнсе асабістая псіхалагічная рэвалюцыя. То бок ужо ведаючы больш-менш, ну, не ведаючы, маючы прадставу пра беларускую мову, украінскую мову, там нават вот чэшскую, польскую і так далей, калі я просто пачаў чытаць, я зразумеў, што мои продкі, яны фактычна размаўлялі, ну, на мове, якая агульная з беларускай вось гэтым рэгіёнам, ну, агульным Рэчы Паспалітай і гэтак далей. І там шмат чего цікавага вось у гэтым смаленском абласным слоўніку. Вось, і яшчэ цікавая кніжка Макоўскага, гісторыка. Вось што цікава, што гэта кніжка была выданая у савецкія часы, нават у сталінскія, «История Смоленского княства». І, канешне, там ёсць, там асабліва ў канцы, там такая расійская прапаганда нейкая, але вось пачынаецца кніжка, ну, гэта такі прыклад пекельного смаленска крывіцкага нават не патрыятызму, а ў пэўным сэнсе шавінізму. Вось, то бок ён так тлумачыць там асабістасць смаленскай зямлі, крывічоў, там канфлікты, якія адбываліся з іншымі рускімі княствамі, вось гэтыя рэчы, но кніга так натхняе. Вось, канешне, там патрэбны пэўны фільтр, але нават вось такая кніга, яна, я лічу, што яна каштоўная. Вось, але, канешне, я раю нашим, ну, гледачам, чытачам вучыць беларускую мову прынамсі на ўзроўні паразумення. То бок абы людзі, ну, маглі б чытаць, маглі б слухаць. Таму што шмат просто кантэнту і, ну, напэўна, большасць каштоўнага кантэнту, які датычыцца гістарычнага Смаленшчыны, ён на беларускай мове. Вось, то бок, ну, напрыклад, ёсць кніжка «Смаленшчына. Прадвечная земля беларускага народу», ніяк так, і гэта збор там артыкулаў розных, там шмат цікавых рэчоў. Вось, ну, то бок я раю падпісацца на наши каналы і сачыць за іх публікацыямі, учыць беларускую мову, ну, прынамсі, магчыма, выкарыстоўваць онлайн розныя слоўнікі, гэта не так фантастычна цяжка, так, перакладаць, ды чытаць і, ну, ось, вучыцца. А ці плануеце вы вярнуцца в Россию, калі зменіцца сітуацыя? Калі сітуацыя зменіцца, ды будзе магчымасць вось рабіць тыя рэчы, да якіх мы імкнемся, я планую, безумоўна, прыняць удзел у гэтым. То бок для мяне гэта місія. Ну, я ведаю, што ёсць людзі, якія, ну, яны мроюць павярнуцца і жыць. Я буду шчыры, гэта не мой выпадак. То бок як просто чалавек, ну, з прадставай пра то, што ён павінен рабіць, калі гэта будзе магчыма ды неабходна, я рыхтуюсь гэта рабіць. Вось, то бок, але што датычыцца таго, там, дзе там, колькі і гэтак далей, там будзе хто жыць, ну, мы гэтага не ведаем насамрэч. А чым адрозніваецца жыццё в Чехии ад жыцця в Москве і ўвогуле в России? Ой, цікавае пытанне. Дзе лепей? Таму што насамрэч Москва і Россия — гэта сапраўды таксама розныя гісторыі. То бок жыццё ў Москве і жыццё ў России, і Россия, яна там буйная, там розныя рэгіёны і гэтак далей. Я насамрэч, я з'ехаў з Москвы не вось дзеля там того, что у Чехії жыццё лепшае для мяне было. То бок я шмат чого згубіў, то бок праз маю эміграцыю згубіў кар'еру юрыста, адваката, фактычна згубіў, ну, там сувязі сацыяльныя перспектывы, сацыяльны статус. То бок я не магу сказаць, что вось у мяне была там плохая, кепскае было жыццё ў Москве, і вось яно такое, ну, цудоўнае адразу было ў Чэхіі. Так, мне падабаецца жыццё ў Чэхіі. Калі мы гаворым вось пра, ну, што адрозніваецца, усё ж таки я вось зараз разумею, что цэнтральна-еўрапейская ментальнасць, яна мне асабіста больш роднасная. То бок так, я быў як асабістасць фактычна сфармірованы ў Москве, вось у гэтым вар'яцкам трошку жыцці. Вось, і я, ну, я мог бы, напэўна, зноў вось у жыцці з такім рытмам існаваць, так, але вось жыццё такое, стаўленне, ну, людзей адзін да іншага, такія рэчы, нават насамрэч мне тады і прырода падабаецца, то бок вось такая цэнтральнаеўрапейская, ну, кліматычная зона, яна, ну, мне вельмі падабаецца. Вось таму Чэхія, ведаеце, гэта ж не такая краіна, якая там супер заможная, супер такі тут така дабрабыт. Вось яна так нават сціпленькая краіна. Але, ну, сціпленькая, але мне падабаецца насамрэч. Вось жыццё ў Маскве, яно было для мяне больш такім актыўным, то бок драйву было нашмат больш. Вось, ну, але для кожнага часу свае рэчы. А як в Чехії ставяцца да вашай дзейнасці, вашых ідэй? Но я фактычна вось у Чэхіі, у мяне такое жыццё, ну, насамрэч, вось я зараз з вами веду прамову з канцылярыі, і тут така у мяне суседзі, ну, то бок мы вітаем адзін іншага, але нават ніхто не цікавіцца, хто што робіць, так, таму, то бок маё такое сацыяльнае жыццё гэта у Чэхіі, гэта акадэмія, і мои калегі, канешне, ведаюць мои погляды, то бок я пішу пра гэта фактычна дысертацыю. Ну, у Чэхіі рознае стаўленне да гэтага, то бок ё людзі, які падтрымліваюць, ё людзі, якія вось зэтнікі нават, то бок я тутака там быў у спартыўнай зале і там бачу, там чех ходит там с расійскім флагам ды зэткай. Ну, чех, звычайны чех, то бок гэта не расеец там нейкі. Так, і ну, ё і такія таксама людзі. Таму вось дасюль апошнія гады гэта было, ну, прыемна, таму што на апошніх выбарах перамаглі вось такія празахаднія сілы. То бок сучасны прэм'ер Фіала ды прэзідэнт Пётр Павел, яны падтрымліваюць Украіну, яны сута адмоўна ставяцца да Пуціна, да расійскага імперыялізму. Але я памятаю часы, калі я вось тут так апыніўся, тут быў прэзідэнт Зэман, які там сябраваў актыўна з Пуціным. Вось ён ездзіў нават у Маскву. Вось ён усё гэта лабіраваў, быў вось мінулы прэм'ер Бабіш, які, дарэчы, плануе павяртацца да ўлады вось на выбарах, вось калі яны адбудуцца, ну, праз 6 месяцаў, здаецца, ніяк так. Вось таму розныя ё погляды, але, канешне, то бок я так не буду прыхоўваць, што яна, гэта дзейнасць, яна прынамсі магчыма. Таму што я у краіне захадняга свету, я ўжо грамадзянін гэтай краіны, то бок я маю там нейкую там бяспеку, і у тым ліку вось тады службы, якія вось сачаць за бяспечнасцю, яны таксама ведалі, што я атрымліваў там нейкія пагрозы, яны на гэта таксама звярталі ўвагу, і не я адзін насамрэч, што бок тут така былі розныя гісторыі, калі вось розныя палітэмігранты, яны атрымлівалі пагрозы, і нават вось на гэтым тыдні альбо на мінулым Фаріда Курбангаліева, вядомая журналістка, яна жыве ў Празе, вось прыйшоў на яе запыт на экстрадыцыю да Расіі. Вось. Ну, канешне, ніхто ее там не будзе экстрадировать, але, ну, так гэта мае пэўны эмацыянальны эфект. Але ж такая дзеяльнасць без гэтага, на жаль, немагчыма. А ці заставілі вы расійскае грамадзянства? Ну, я заставіў праз дзве галоўныя прычыны. Па-першае, сута тэхнічна гэта не так лёгка ад яго адмовіцца. То бок ты там патрабуеш, фактычна яны павінны гэта, ну, так бы мовіць, даць добро на гэта. А у маёй гісторыі гэта будзе складана. Па-другае, я просто лічу, што як мы сёння, ну, пра гэта казалі, што калі там адбудуцца, магчыма, мага быць, нейкія там змены палітычныя і вось настане такая сітуацыя, калі будуць змены, ды не, ну, будуць магчымы ды неабходны нават нейкія там выбары, у тым ліку там патрабуецца сфармаваць там нейкія там партыі, спісы, якія будуць вось бараніць інтарэсы такіх рухаў, як наш, вось, то магчыма будзе, што нават вось у сітуацыі такой, ну, неабходнай умовай будзе прысутнасць грамадзянства. Вось, таму я просто не лічу неабходным ад гэтага адмаўляцца. А ці сустракаліся вы з русафобіяй, іншымі праблемамі в Чэхіі? Ну, слухайте, вось такой, як пра гэта кажуць в расійскіх медыа, что вось тут так едзяць расійскіх младенцаў, ну, самі разумееце. Але, ну, людзі, ну, паўсюль яны розныя, там хтосьці ставіцца адмоўна, хтосьці станоўча, большасці насамрэч абыякава. Але і яшчэ трэ разумець, што, ну, Чэхія надта такі слушны народ. То бок яны нават калі яны палітычна ставяцца, ну, адмоўна, а гэта мае рацыю абсалютна. Я сам таксама ставлюсь адмоўна. То бок я сам у пэўным сэнсе русафоб. Вот, вось, прынамсі, вось, з пункту гледжання расійскага свету, так званого. Але у дачыненні да звычайных людзей, ну, гэта, так бы мовіць, не праяўляецца. То бок, ну, слушнае абсалютна стаўленне вось да чалавека, але там наадварот, магчыма такая сітуацыя, калі вось нейкія там нават зэтнікі чэшскія, але яны до кагосьці могуць дачапіцца і пачаць ему казаць, што ён учка, то бок гэта значыць украінец, украінскі эмігрант, якіх яны не любяць, але, ну, гэта можа таксама быць і у дачыненні да грамадзяніна Расіі. І у той же самы час гэтыя людзі падтрымліваюць Пуціна, напрыклад. Вось, то бок магчыма розныя сітуацыі. Так, я мушу заўважыць, што надта праблематычнай сітуацыяй было вось пасля пачатку вайны вось гэтае абмежанне, то бок вось на адкрыццё там рахункаў розных банкаўскіх, ну, такія рэчы. Але, ну, на шчасце, зараз, калі я ўжо атрымаў чэшскае грамадзянства, ну, гэта ўжо за плечыма. Час ад часу можна пачуць, што Смаленская рэспубліка — гэта праект спецслужбаў. Ці сутыкаліся вы з обвинениями в тым, што вы можете быць связаны с ФСБ? А які сэнс ФСБ гэта ствараваць? Не, я Я не ведаю, гэта пытанне прыйшло на пошту. Гэта я насамрэч сустракаўся з тым, што гэта праекты антырасійскіх спецслужбаў, то бок польскай, украінскай, ну, гэта прынамсі мае рацыю там нейкую. То бок, ну, глядзіце, калі сур'ёзна, вось тое, што датычыцца спецслужбаў, я насамрэч вось лічу, што тут така важна, як себе той ці іншы рух паводзіць у дачыненні да тых, хто да прыхільнікаў. То бок таму што вось калі б мы людзей у Смаленшчыне у тым ліку правакавалі б на нешта, ну, на нейкія там акцыі, якія для іх небяспечныя, калі б людзі праз гэта яны б ну, апыняліся б у вязніцах, ось. Вось у гэтым выпадку пра нас можна было б сказаць, што мы нейкі правакацыйны праект. Ну, будь то ФСБшніцы, там, я не ведаю, там, украінскіх спецслужбаў і гэтак далей. Але мы кожнага разу падкрэсліваем для нашых прыхільнікаў у Смаленшчыны, абы яны сябе бераглі, захоўвалі. То бок і нават праз гэта мы насамрэч губляем у палітычным сэнсе. Таму што калі нам кажуць, што вы вось нічого там не робіце, дзе ваши там справы там нейкія. Ну вось мы калі ну, узніклі, мы там пар разоў там нешта правялі у Смаленшчыны, мы вось нават у канале фотарэпартажы былі, там вось стикеры там розныя людзі малявалі і гэтак далей. Але зараз, калі мы ўжо вось нас прыдалі да спісу тэрарыстычных арганізацый, конечно, мы разумеем, что вось просто чалавека так, які гэта зробіць, ну, схвацяць, і ну, карысці ад гэтага мала. А вось чалавек можа апынуцца в вязніцы там на 20 гадоў, напрыклад. І, конечно, таму что мы адпаведна ставімся да людзей, які падтрымліваюць нашы ідэі, мы такіх рэчаў не робім. Ось. І наадварот, то есть, то бок нам шмат пішуць у бот, напрыклад, вось як там мы можам там нешта там выбухнуць, там альбо прыяднацца да нейкіх там, я не ведаю, стварыць там нейкі там мілітарны супраціў. Ну, гэта ад пачатку насамрэч, калі ўжо пачынаеш там пытаць пра нешта канкрэтнае, зразумела, што гэта правакацыйныя рэчы. Вось, што гэта, ну, конечно, гэта ідзе з баку ФСБ у нашым выпадку, але калі б мы самі былі правакацыйным праектам, мы б гэта рабілі бы самі, і людзі бы просто апынялись бы у вязніцах, але мы наадварот адмаўляемся ад гэтага. Вы народились в Москве, так? Нет, я народился в Баку. Я переехал в Москву, мне было колек, ну, 11 год. Ну, добра, ну вы мелі погляды рускага нацыяналізму, так? Што стало переломным момантам вашых светлапоглядаў? Ну, глядзіце, я нарадзіўся ў Баку, і вось гэта былі часы ўжо, калі пачаў так ну, губляцца Савецкі Звяз, і гэта было так в асабістам у дачыненні да асабістых такіх выпадкаў людзей, якія жылі у рэспублікаў, у тым ліку рэспублікі, якія апыніліся вось у цэнтры міжэтнічных канфліктаў, гэта было балюча надта. І калі мы переехали до Москвы, у мяне, як у хлопчыка такого маладого, ну, дзіця фактычна яшчэ, быў узнік такі пэўны рэсентымент. То бок я пачаў быць такім расійскім імперыялістам, ну, не імперыялістам нават, патрыотам, так бы мовіце. Но першая такая фаза у мяне была вот такого российского ресентиментного империализму. Напрыклад, я там захапляўся там Невзоровым, у его была такая передача «Наши», вось у тыя часы. Што цікава, што зараз Неўзоров таксама, вось ён зрабіў такое кола палітычнае і апыніўся таксама на таком радыкальным баку іншым, так? Але я мушу заўважыць, што у маім выпадку гэта ну, адбывалася імгненна, таму што я зрабіў такі шлях і ўжо ну, у пачатку, у середзіне 90-х гадоў я апыніўся ў коле такіх нетыповых расійскіх нацыяналістаў. Якія ўжо надта крытычна ставіліся да расійскага імперыялізму. То бок яны лічылі, што расійцам патрэбная не імперыя, а нацыянальная дзяржава. І гэта былі часы, калі там пачаліся дыскусіі наконт гэтага, і я у іх таксама прыймаў удзел. То бок я пісаў там артыкулы, яны, дарэчы, захаваліся. Вось, і потым гэта ўжо было такое вельмі цікавае, спецыфічнае кола. Я его называю колам таких русских рэвізіяністаў гістарычных. То бок гэта людзі, якія надта крытычна ставіліся да расійскага магістрального гістарычнага шляху, да вось канвенцыйнай такой расійскай культуры, да праваславія, дарэчы, вось, ну, большасць з іх былі паганцамі, і я ў тыя часы таксама ператварыўся на паганца, вось у тыя часы. Але што павінен заўважыць таксама, што насамрэч мала хто з іх, з гэтага кола, яны так бы мовіць, пайшлі до конца по гэтаму шляху. Але такія людзі былі, напрыклад, вось мой настаўнік, ну, у тыя часы прафесор Хамякоў, які быў забіты потым в вязніцы, вось, у месце Льгов, якое зараз на лініі баявого сутыкнення ў Куршчыне. І ён, ну, ён пачынаў таксама як расійскі нацыяналіст, а потым ягоныя погляды ператваряліся на больш і больш радыкальныя да расійскай дзяржаўнасці. І ўрэшце рэшт ягоны апошні артыкул, ён называўся «Адмова ад нацыяналізму», ад расійскага, маецца на ўвазе преодоление нацыяналізму по-расійску. Вось, і ён там тлумачыў, што вось адзіны шлях для, ну, людзей, якія сябе лічаць вось рускімі, дабыць свабоду, гэта насамрэч адмовіцца ад гэтай адзінай рускай ідэнтычнасці і прыяць розныя рэгіянальныя ідэнтычнасці. І гэты чалавек, ён прыяднаўся да украінскага руху яшчэ пры Януковіче, потым ён апыніўся там на тэрыторыі Расіі, ему там было патрэбна нешта вырашыць, его там, на жаль, вось поймали ФСБшники, и праз 4, что ли, гады его забили фактычна ў вязніцы. Вось. Але што датычыцца вось майго шляху, то я ўжо адмовіўся ад расійскага нацыяналізму ў канцы 90-х гадоў, якраз калі прыйшоў да ўлады Пуцін. То бок я зразумеў, што вось гэты расійскі нацыяналізм, як мы его бачылі як такі нацыяналізм еўрапейскага тыпу. То бок што гэта ідэя, павязаная з годнасцю асабістай, з правамі грамадзян, гэтак далей, што яна в Расіі працаваць не будзе. Што адзіны расійскі магчымы нацыяналізм — гэта вось такі, як пуцінскі. Вось гэта імперыяльны нацыяналізм гэтага шматнацыянальнага расійскага народу, так званого шматнацыянального. Таму што насамрэч яно іх ператваряць в адзіны там нейкі кангламерат, так? Вось, і я ўжо адмовіўся ад нацыяналізму ўжо калі прыйшоў да ўлады Пуцін, але я яшчэ пэўны час захоўваў вось рускую хутчэй ідэнтычнасць, но на таком зроўні, мы гэта называлі другие русские. То бок зараз скажуць пра хороших русских, а вось, ну, мы насамрэч былі больш радыкальныя, так, то бок тыя людзі, якія ставяцца крытычна да расійскага гістарычнага шляху і гэтак далей. І я нават калі ўжо пачаўся Майдан, рэвалюцыя годнасці, то бок я Імгненна падтрымаў Майдан, вось, і украінскі нацыянальны праект, але я яшчэ такім, ну, глядзеў на гэта, ну, з пункту гледжання такого, ну, іншого русского, іншого расейца. Але з часам просто прыйшоў до паразумення, что, ну, гэта ідэнтычнасць, яна штучная такая, то бок яна можа працаваць выключна ў такім фармаце дэспатычна-імперыяльным. І як бы, ну, быццам бы ты можаш вось на індывідуальным таком зроўні заставацца нармальным, годным чалавекам, вось, і ў якасці такого альтэрнатыўнага русского, але гэта не мае перспектываў, то бок, а чалавек ўсё ж таки імкнецца быць прычэтным да нейкага такого, ну, жизнездольного нацыянального праекту. Ось насамрэч праз пошукі каранёў генеалагічных, праз вось гісторыю, праз переацэнку вось гэтай рэчаіснасці я ўрэшце рэшт прыйшоў вось до паразумення того, что тая іншая рускасць, якую я, ну, шукаў, яна фактычна вось яна ёсць, але яна нават падобным чынам і называецца, вось, але яна іншая. Беларуская. Ну, фактычна так. А в вашей биографии згадваецца, што сярод продкаў былі прадстаўнікі іншых народаў, напрыклад, там армянскі, азербайджанскі, так? А як вы ставіцеся, як вы Ну, ставіцеся да гэтага боку сваёй спадчыны? Глядзіце, у мяне маці армянка, як у кампазітара Манюшкі. Вось, азербайджанскіх менавіта этнічных каранёў няма. То бок іншая справа, што мы жылі некалькі генерацый у Азербайджане. Ось, і з боку айцоўскага, і з боку маці. І таму гэта такая спецыфічная была супольнасць. Ну, у часы, калі мы там жылі, бакінскіх армянаў, то бок, ну, напрыклад, яны не размаўлялі па-арменску, так, то бок яны пераважна па-расійску, часам маглі выкарыстоўваць там нейкі словы арменскі, часам нават азербайджанскі. То бок вось шмат у чым яны былі больш такія падобныя на мясцовае насельніцтва, і нават вось армяне сапраўдныя, так бы мовіць, іх не лічылі паўнавартаснымі армянамі, пра іх гаворылі шортвацхай, то бок гэта значыць згубленыя армяне такі. Вось. Як я да гэтага стаў? Ну, гэта мои карані, я гэта ніколі не прыхоўваў, то бок я ведаю шмат людзей, тым больш, што я вось нават у часы, калі я удзельнічаў у расійскам, рускам нацыяналістычным руху, я гэтага ніколі не прыхоўваў, таму што лічыў, што саромна адмаўляцца ад паходжання, ад каранёў. Вось, іншая справа, што вось калі я рос вот у дзяцінстве у Баку, гэта быў такі ну, поліэтнічны горад, і вось гэты, ну, фактычна такое каланіяльна-крэольскае вось средаовішча, у яком нацыянальнасць яна была, ну, чымсьці такім, ну, фармальным. То бок там існавала, ну, вось просто мясцовая нейкая супольнасць, там бакінцы, як адэсіты, напрыклад, толькі там не было так шмат гебреяў, а больш там было каўказцаў да славянаў. Ось. І таму, канешне, калі б я там застаўся і прыйшоў бы, напрыклад, за савецкім пашпартам его атрымліваць, і там было трэба запісаць нацыянальнасць, я б я запісаў русский. Паводле айца, потому что, ну, па традыцыях усіх там каўказскіх народаў, мясцовых і расійскіх, і армянскіх, нацыянальнасць, ну, як бы яна вызначаецца па бацькоўскай старонцы. Але ў тыя часы, ну, гэта лічылась чымсьці такім фармальным. Калі я ўжо апынуўся вось у Маскве і я быў з такім рэсентыментам з аднаго баку, з пошукам ідэнтычнасці, не з пошукам нават, то бок гэта насамрэч так адбылось аўтаматычна. Я памятаю, што мы жылі у цёткі, і я там чытаў там, я яшчэ там пар месяцаў не хадзіў да школы. Вось, але чытаў там вось кнігі, пачаў чытаць вось гэтага Яна пра старажытную Русь, гэтак далей. То бок вось гэты Ян, насамрэч ён ліцвінскага паходжання, але такі запекельны расійскі патрыот. Вось, і я таксама, ну, калі ўжо у мяне з'явілася паразуменне ідэнтычнасці, канешне, там я пачаў вось думаць, што у мяне ёсць і армянскія карані, вось трэ вызначыцца. Но я так скажу, что калі б у мяне быў бы отец армянином, а мать там славянкой, ну, конечно, я был бы армянином. Вось, у меня было б армянское прозвище, там, альбо я там апыніўся бы ў Армении, то гэта бы было б так. Ну, але у кожнага сваё жыццё, я апыніўся ў іншым средаовішчы, мой отец не армянин, что да ты и тому, то бок у меня ее просто паразуменне, что у человека ты не можешь быть насамрэч вось, ну так, сапраўды напоў армянином, напоў там кравічом, там русским, украинцам, гэтак далей. Ты патрабуеш вызначыцца як. Ты можешь быть армянином, можешь быть украинцем, то бок ты будешь украинцем, напрыклад, ты будешь шанаваць там сваю маці, ты не адмаўляешься ад паходжання, але ўсё ж такі ты украінец. Альбо наадварот, ты можешь там шанаваць там сваю там маці там украінку там, альбо яшчэ кагосьці, але калі ты уже вызначылася як армянин, ну то ты уже армянин. Вось, але, ну, ёсць там пэўныя рэчы, ну, напрыклад, я не ведаю, то бок нават моя маці, яна не гаворыць, да яе бацькі не гаворылі па-армянску. Але, ну, нейкія там рэчы на кшталт там траваў каўказскіх, ось такія рэчы, вось, альбо мага быць такое, гэта нават, магчыма, не праз нацыянальнасць маці, а праз вось атачэнне, то бок я маю больш такое кансерватыўнае каўказскае выхаванне, то бок у стаўленні да старэйшых, да бацькоў, такія рэчы, вось мага быць так. Ну і апошняе пытанне, вельмі важнае на гэты час. К чему приведут переговоры Трампа и Путина, и как это может отразиться на проекте Смоленской республики? Это тема, которая сейчас очень всех волнует. И понятно, что ситуация тяжелая. Ничего как бы хорошего в этом нет. Люди рассчитывали, конечно, на другое отношение Америки совсем. Да? И то, что мы видим, ну, кого-то просто поражает, и люди в шоке, многие, вот от того, что они кого слышат. Я, честно говоря, не так, потому что, ну, во-первых, этого можно было ожидать, там, да, вот, его взгляды не стали сюрпризом. Во-вторых, честно сказать, вот уже даже то, что мы видели, если судить не по словам, хотя и на уровне слов там были определенные такие сигнальщики неприятные, а особенно на уровне дел со стороны предыдущей администрации американской, мы видели, что не ведется, скажем так, политика, направленная на то, чтобы помочь Украине победить. Вот, что это было максимум удержать ее на плаву, Хотя в самом начале, когда, в общем-то, это все начиналось, фактически ее были готовы сдать. Ну, мы помним все это. То есть фактически только упорство, героизм украинского народа, причем не в первый раз уже, да, его же, если вспомнить, и в 2014 году также это договорничок был, чтобы оставить Януковича там, да, вот на год еще. И чем бы это еще закончилось, и украинские патриоты сорвали это как бы тогда. Вот, только через это, то есть благодаря этому начали помогать, оказывать там какое-то содействие. Но много было просто фактов, сведений, говорящих про то, что они специально, значит, не давали фактически, и не было оказано той поддержки, чтобы успешно прошло это контрнаступление, вот, в 2023 году. Кто-то говорит, что это потому, что они там не хотели рисковать ядерной конфронтацией с Россией. А была другая версия, что в принципе они не заинтересованы были в поражении Путина. Вот. И даже когда начался этот бунт пригожинский, они боялись, да, что там начнется какая-то гражданская война и так далее. Поэтому, честно сказать, вот уже к моменту прихода Трампа к власти уже настроения были такие, что лучше ужасный конец, чем ужас без конца. Ну вот сейчас наступил ужасный конец. Многие не рады этому на самом деле. Но если серьезно, я думаю, что есть позитивная часть в этой всей истории, это ясность некая. Да, то есть мы видим, на кого и на что мы можем рассчитывать, на кого, на что нет. Мы понимаем, что мы не можем рассчитывать на Америку сейчас. Там, и на Трампа в том числе. Там, да? И даже если ситуация, скажем, изменится в лучшую сторону, там, сменится власть снова, ну, хорошо будет получать там большую поддержку, там, да? Но я бы не обольщался, потому что Трамп же это не только Трамп, а примерно половина американского электората, которые поддерживают эти идеи. Вот, что Америке не нужно в это все как бы вмешиваться и так далее. И как бы хорошо то, что на этом фоне происходит консолидация Европы, которая до этого момента спала, и наоборот, мы больше рассчитывали на Америку, чем на Европу. Потому что мы помним эти все игры Меркель, да даже Макрон. Макрон же, в общем-то, был пропутинский на самом-то деле. Долгое как бы время, то есть он, ну, как бы так, то есть за то, чтобы там с Россией дела там вести, уже после Крым наша, там, да, и так далее. Вот, а сейчас мы видим, как он изменился. И не только он. И мы видим кристаллизацию такой как бы европейской субъектности, в том числе, которая для нас, я думаю, является стратегической надеждой. Значит, что касается дела Смоленской республики, я так скажу, да, вот последовательности. Сегодня, да это и, в общем, Зенон Станиславович говорит, хотя он как бы в первую очередь белорусский националист, но он понимает, что условием, чтобы в будущем появилась национальная Беларусь полноценная, является сохранение Украины независимой реально от России. Вот, поэтому как бы вот там решается, честно говоря, судьба всего региона и, может быть, даже всего мира в значительной степени, Европа так уж точно. Вот, и всех народов, которые борются за освобождение от этой империи зла. Вот, если это получается, вторая для нас задача, без которой также не может быть в будущем вопроса реального про Смоленскую республику, это появление полноценной Беларуси. Вот, то есть не вот этого такого квазиобразования там, да, лукашистского, вот, а полноценной национальной Беларуси, вот, которая имеет понимание и своей истории, и своих геополитических интересов, вот, и того, что, чье там, да, и так далее. Если это происходит, то мы сразу можем говорить, что это может произойти только на фоне какого-то серьезного кризиса в России. Потому что пока Россия сильна, она Беларусь не отпустит. Тут это надо понимать, и Зенон Станиславович тоже об этом как бы прямо говорит. Вот, поэтому до этого момента мы можем просто, ну, трымацца, что называется, мы можем и должны там, да, держать свой там строй, да, значит, свой стяг, значит, свои позиции и готовиться. Вот, готовиться. И если вот все эти процессы, они начнутся, то я думаю, что вопрос о Смоленской республике, о каком-то статусе Смоленщины особом значит, в связи более тесной с Беларусью, он вполне будет реален. Вот. И наш проект, я думаю, что он будет реальным как бы проектом. Добра, дзякуй. Дзякуй вялікі. Таксама дзякуй, Сяргей. Да пабачэння. Да пабачэння.